Байпол распавёў падрабязнасці пашкоджання расійскага самалёта ў мачулішчах. Паводле ініцыятывы беларускія партызаны выкарысталі дроны, пераробленыя кустарным спосабам у дроны камікадзе, якія неслі 200 грамаў выбухоўкі ў тротылавым эквіваленце. У выбухоўцы было каля 200 металічных кулек. Паводле байполу можна меркаваць, што ў выніку акцыі быў пашкоджаны лакатар самалёту, а таксама абцякальнік антэны спадарожнікавай радыёлініі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Віталд Сіўчык, запрашаю на аб'ектыў. Лукашенка з візітам у камуністычным Кітаі. Узурпатар хваліць вялікі камень, які так і не акупіўся. Для Беларуси это большое значение, но для Китая это маленькая пылинка в его отношениях. Брюссель. Дэмакратычныя сілы афіцыйна адкрываюць сваё прадстаўніцтва. В умовах, калі афіцыйныя амбасады практычна зачынены для знешняга свету, яны не рукапажаты, яны не апрацоўваюць ніякія пытанні. Усімі гэтымі справамі мы будзем займацца тут. Беларусы выдаткоўваюць на ежу ажно 40% сваіх доходаў. 360 тысячаў людзей за рысай беднасці. Што гэта азначае? Говорит, что больше людей стало жить за счёт бедности, там ниже бюджета прожиточного минимума нельзя. Па падтрымку з паклонам да кітайскіх камуністаў генеральны сакратар Кампартыі Кітаю Сі Цзіньпін і Александр Лукашенка прынялі заяву аб асноўных прынцыпах развіцця стасункаў, а таксама падпісалі дакументы аб супрацы Кітаю і Беларусі. Але гэта мемарандумы і пагадненні, а не дамовы. Падрабязней пра візіт узурпатараў Паднябесную Ярослаў Сцешык. Дасягненне Александра Лукашэнкі. У Пекіне яго прынялі на высокім узроўні, нібыта ён з'яўляецца легітымным абраным прэзідэнтам. Нават караул паставілі і з гарматы стрэльнулі. На перамовах з кітайскім генсекам Лукашенка заўважна хваляваўся, калі казаў, што прыязджае вучыцца ў кітайцаў і пераймаць іх досвед. Уважаемый председатель, дорогой друг белорусского народа, прежде всего, в очередной раз хочу поздравить тебя с величайшим доверием китайского народа. У выніку ўрадавых перамоваў міністры і кіраўнікі ведомстваў з двух бакоў падпісалі пачку дакументаў, перадусім мемарандумаў аб узаемаразуменні і супрацы. А лукашэнкаўскі віцэ-прэм'ер паведаміў пра істотныя перамовы з кітайскімі імпарцёрамі калійных угнаенняў, якія нібыта хочуць купляць калійныя солі значна больш, чым раней. Мы все понимаем, мы все ощутили, насколько в условиях беспрецедентных и глупых санкциях, насколько важно продовольствие и насколько важен тот продукт, которым обладает наша страна. Таксама Мікалай Снапкоў пахваліўся ростам таваразвароту між Беларуссю і Кітаем. Больш чым 5 мільярдаў долараў за минулый год. Для Беларуси это большое значение, но для Китая это маленькая пылинка в его отношениях, потому что, допустим, с странами АСЕАН у него 878 миллиардов, с Соединенными Штатами около 700 миллиардов, с Россией 190 миллиардов. Як тлумачыць Наталья Бутырская, ёсць краіны, з якімі ў Кітая моцныя эканамічныя стасункі ідуць побач з палітычным супрацьстаяннем. Перадусім гэта ЗША. А лукашэнкаўская Беларусь – гэта адданы палітычны саюзнік, які за нядорага падтрымлівае кітайцаў на міжнароднай арэне. Еще Цзян Цзэмин говорил об этом, потом Ху Цзиньтао. У вас есть в центре Европы мирная, спокойная Беларусь. Так Лукашенко запэўніваў прэм'ера Дзяржсавету КНР Лі Кацяна, што будзе падтрымліваць дзеянні кітайскіх уладаў адносна уйгураў, Тыбету, Ганконгу і ў мілітарным супрацьстаянні ў паўднёва-кітайскім моры і ў падрыхтоўцы нападу на Тайвань. Сапраўды, з Лукашэнкам кітайскія ўлады маюць Беларусь у цэнтры Еўропы.
Беларусь показала пазітыўнае стаўленне да ініцыятывы «Один пояс, один шлях». Кітайска-беларускі індустрыйны парк «Вялікі камень» – адзін з галоўных стратэгічных праектаў. Ён займае больш за 90 квадратных кіламетраў. Паколькі Беларусь у цэнтры еўрапейскага кантыненту, праз яе праходзяць больш чым 85% цягнікоў з Кітаю ў Еўропу. Але палітычныя канфлікты Лукашэнкі з заходнімі суседзямі і саўдзел у расійскай агрэсіі супраць Украіны паставілі кітайскі праект «Один пояс, один шлях» пад пагрозу. Польшча часткова зачыніла для грузаперавозак з Беларусі аўтамабільную мяжу, а Літва – чыгуначны пераезд у Гудагаі. Разам з тым, у Пекіне Лукашенко выконвае функцію пасярэдніка Пуціна на збройных перамовах. Именно из Китая Лукашенко, как и Путин, рассчитывает получить товары двойного назначения и иные комплектующие для нужд ВПК. Ранее Американский институт вывучэння войны папярэджваў, што Лукашенко можа рыхтаваць кантрабандную схему паставак кітайскай зброі, тэхнікі і боепрыпасаў з Китаю праз Беларусь, каб расейцам было чым ваяваць ва Украине. Китай помогает экономически, поддерживает дипломатически, распространяет нарративы, которые касаются войны, те, которые важны для России. Ну и между тем сейчас появилась информация о том, что периодически китайские компании продавали России и нелетальное вооружение, что касается там касок, бронежилетов и других приспособлений, а также некоторые китайские компании предоставляли России и запчасти, которые касаются и самолетов, вертолетов, радиолокации. Яшчэ месяц таму амерыканскае міністэрства фінансаў паведаміла пра кітайскія кампаніі ў самім КНР і ў Люксембургу, якія прадавалі спадарожнікавыя здымкі украінскіх гарадоў для ЧВК Вагнера. Ярослаў Сцешек, Белсат. Плюралізм, вяршэнства права, вырашэнне канфліктаў прававым, канстытуцыйным шляхам. Гэта толькі некалькі пастулатаў з нядаўна апублікаванага праекту праграмы будучай партыі «Белая Русь». Што ж насамрэч ствараюць прыхільнікі Лукашэнкі і, галоўнае, навошта, разбіраўся Андрэй Сульжыц. На сайце Белой Руси опубликовали текст проекту программы новой политичной партии, у якую мае трансформоваться громадское объединение. Мэты папярэдняй праграмы – умацаваць незалежную квітучую Беларусь, пабудаваць сацыяльна-справядлівае грамадства, аб'яднаць грамадзянаў на падставе нацыянальных інтарэсаў і духоўна-маральных каштоўнасцяў. Заяўляюць і падтрыманне беларускіх вытворцаў, дэбюрократызацыю, барацьбу з карупцыяй, дабрабыт грамадзянаў. Нічые інтарэсы гэта партыя адстойваць не будзе, гэта сервільная структура і хутчэй гэта вось адна з такіх пляцовак, дзе людзі будуць спрабаваць зрабіць спробу там повысить свой там статус внутри системы Лукашенко, ну, на кшталт БРСМ альбо того, чым з'яўлялася Белая Русь, не будучи палітычнай партыяй раней. У вонкавай палітыцы прыярытэтам мусіць быць партнёрства ў межах саюзнай дзяржавы, ЕАЭС і АДКБ. Пра магчымую страту незалежнасці ці мэту уваходжання ў склад іншай краіны у дакуменце нічога не сказано. Наколькі я разумею, там вот в этой программе, ну там, в принципе, как бы, некие книгсены в адрес нашего великого соседа, брата. И так, але так без напруги, что называется. То есть вот это не программа русской партии. Пра намер стварыць новую палітычную партыю грамадскае аб'яднанне Белая Русь абвясціла ў пачатку лютага. Чаму такая патрэба паўстала цяпер? Відаць, у яго ёсць пэўнае адчуванне, што паколькі старасць ідзе, паколькі, магчыма, прыйдзецца сысці з пасады, ну, из гэтага свету, а не хочется, каб все обвалілася, то он стварае некія, як бы, страховачныя сеткі. Режиму Лукашенко няма на каго паперціся. Вось ёсць Гайдукевич, который выказваў сваю гіперлаяльнасць за апошнія гады. Ёсць камуністы, которые, па сутнасці, ну, праўладныя камуністы, голаса которых не чуваць было нідзе, і хутчэй за ўсё іх пакінуць. Ну і Белая Русь, як адна з таксама лаяльных структур, которая выказывала свои амбіцыі нібыта на палітычную партыю. Устаноўчы з'езд беларускай палітычнай партыі «Белая Русь» адбудзецца 18 сакавіка. А ў Менску пачалі завочны суд над Валерам Цапкалам. Былога прэтэндэнта ў кандыдаты на прэзідэнта вінавацяць паводле 12 артыкулаў. Сярод іх стварэнне экстрэмісцкага фармавання, фінансаванне так званай экстрэмісцкай дзейнасці, паклёп на Лукашэнку. Справу разглядае так званы суддзя Сергей Епіхаў.
Летась у кастрычніку рэжым Лукашэнкі прызнаў Валера Цапкалу, цытата, экстрэмісцкім фармаваннем, а ягонае фота, цытата, экстрэмісцкім матэрыялам. Разглядалі ў Беларусі і іншыя палітычныя справы. Гэтак у Верхоўным судзе ў закрытым рэжыме разгледзелі апеляцыйныя скаргі праваабаронцаў вясны, а таксама 8 палітычных вязняў у справе супраць ініцыятывы «Рэвалюцыйнае дзеянне». У выніку тэрміны вясноўцаў Марфы Рабковай і Андрэя Чапюка, а таксама актывістаў анархісцкага руху Ахікіры, Гаеўскага Ханады і Александра Францкевіча скарацілі на 3 месяцы. Іншыя скаргі пакінулі без задавальнення. Сёння ж у Менску распачаўся працэс над Максімам Селязнёвым і Дмітрыем Марцінкевічам. Першага вінавацяць у падрыве міліцэйскага аўтамабіля каля цэнтральнага руху сталіцы летась у студзені. Другога у неданясенні пра гэта. Максіму Селязнёву пагражае да 20 гадоў пазбаўлення волі. Незаконны абарот наркотыкаў, хваробы і смерці ў выніку ўжывання і доўгія гады за кратамі. Не толькі для буйных дылераў, але таксама і іхных кур'ераў. У Міжнародны дзень барацьбы з наркаманіяй адказныя асобы з Беларусі таксама зрабілі справаздачу. Затрыманняў менш, сярод затрыманых менш непаўнагадовых і агулам сітуацыя лепшая. Пра што не сказалі дзяржаўныя службоўцы, Юлія Цяльпук. Гомельскія супрацоўнікі наркакантролю рапартавалі пра затрыманне 5 гуртовых наркокур'ераў у 3 раёнах вобласці, сярод іх непаўнагадовая. Все фигуранты работали на один наркомаркет. Следователями возбуждено уголовное дело за незаконный оборот психотропных веществ, совершенных в составе организованной группы. Фигурантам грозит до 20 лет лишения свободы. Калі казаць не міліцэйскую моваю, здарылася наступнае. Незвязаныя паміж сабою асобы адгукнуліся на абвесткі ў інтэрнэце, якія гарантавалі хуткі прывабны заробак за нескладаную кур'ерскую працу. Часто гэтым людзям маладым даводзіць, што гэта ніякага злачынства не здзяйсняюць, цалкам законна. Як мы ведаем, такія аб'явы нават ёсць у інтэрнэце, што законны метад атрымання заробку, трэба нешта некуды адвесці, ты нават не будзеш ведаць, што. У выніку артыкул 328 – незаконны абарот наркотыкаў і яго цяжэйшы 4 пункт. Арганізаваная група з пакараннем ад 10 до 20 гадоў. Найчасцей адно таму, што ў затрыманых асобаў адзін і той жа наймальнік. Наши усилия в основном направлены именно на выявление лиц, причастных к сбыту наркотиков в составе групп и организованных групп. И надо отметить еще значительный рост выявленных наркопреступлений, совершенных группой лиц, так и в составе организованной группы. Перамогі ў змаганні з арганізаванай злачыннасцю даюць міліцыянтам і пракурорам хуткае прасоўванне па кар'ернай лесвіцы, але патрэбныя таксама станоўчыя паказнікі. На прысвечанай наркапраблеме дзяржканферэнцыі Александр Хіла заявіў, што летась упала да 109 колькасць няпоўнагадовых, якія атрымалі тэрміны ў калоніях. Таксама менш асобаў трапілі да лекараў з перадазіроўкаю, ці то памерлі ў выніку спажывання наркотыкаў. Лічба выяўленых нарказлачынстваў таксама знізілася, што з колькасцю нарказалежных. Касательно ситуации с наркопотреблением в Республике Беларусь значительной динамики не отмечается. Со словами психолога Дар'и Зяленкі спрачаецца прынамсі статыстыка з Віцебскай вобласці, дзе афіцыйная лічба наркаманаў узрасла больш чым удвая ў параўнанні з 21 годам. Пад назіраннем у наркалагічных кабінетах 1078 асобаў, рост колькасці за год на 7%. Ужываюць наркатычныя рэчывы 942 асобы, зарэгістраваныя ў Віцебскім цэнтры гігіены і эпідэміялогіі. Гэта рост на 10% у той жа перыяд. На Віцебшчыне, якая мяжуе з Расіяй, наркатычная праблема вастрэйшая, чым, напрыклад, на Гарадзеншчыне, якая мяжуе з Польшчаю. Основным каналом поступления наркотиков на внутренний рынок страны является как раз Российская Федерация. В истекшем году нами пресечено 29 подобных каналов. Агульная афіцыйная лічба спажыўцоў наркотыкаў у Беларусі складае 8297 асобаў. Рэальныя лічбы значна большыя. Тое, што афіцыйна мы маем, гэта людзі, якія так ці інакш попалі ў поле зроку ці лекараў, ці праваахарончай сістэмы, калі зараз можна так назваць.
Але рэальна людзі не афішуюць гэта. Сярэдні ўзрост асобаў, якія ўцягваюцца ў наркотыкі, 13-17 гадоў. Павел Перапёлкін лічыць, што беларускія падлеткі, якім патрэбная сацыялізацыя, не знаходзяць адэкватных сваім патрэбам сацыяльных групаў, арганізацыяў, кампаніяў. Якія альтэрнатывы прапаноўвае ім дзяржава? Это ў асноўным БРСМ, да якога, спадзяюся, ўсё ж такі большасць падлеткаў адносяцца не лепш, чым да наркотыкаў, бо спартыўныя мерапрыемствы, ўсё гэта добра, але калі пад гэта нейкая глеба палітычная падводзіцца, гэта і адпугівае таксамых і падлеткаў. Што да жорсткай у параўнанні з краінамі-суседзямі адказнасці за працу тым жа наркакур'ерам, Васіль Завадскі лічыць яе не самым эфектыўным метадам барацьбы і заклікае Беларусь да пераймання досведу тых краінаў, якія раней, чым Беларусь, сутыкнуліся з гэтай праблемаю. Юлія Цельпук, Белсат. Тым часам менская міліцыя рыхтуецца святкаваць. У сталіцы заклалі капсулу з пасланнем нашчадкам. Урачыстае мерапрыемства прымеркавалі да Дня міліцыі, якое паводле савецкай традыцыі адзначаюць 4 сакавіка, а таксама да пачатку будоўлі новага адміністрацыйнага будынку ГУУС Менгарвыканкаму. Вядома ж, за бюджэтныя сродкі. Прысутнічаў на падзеі і так званы міністр унутраных справаў Іван Кубракоў. Кубракоў упэўнены, што гэта знакавая падзея не толькі для беларускіх міліцыянтаў, але і для ўсіх жыхароў сталіцы. У сваю чаргу навучэнец ліцэю МУС зачытаў пасланне нашчадкам. Ліст змясцілі ў сталёвы тубус і апусцілі ў адмысловую нішу ў будаўнічым блоку. Дастаць пасланне запланавалі ў 2067 годзе, у дзень 150-годдзя беларускай міліцыі, як яны хочуць яго святкаваць. Паводле Нацыянальнага банку, беларусы вінныя фінансавым установам краіны больш за 17 мільярдаў рублёў. І запазычанасць расце як па жыллёвых крэдытах, гэтак і па спажывецкіх і нават па картах растэрміноўкі. Ці азначае гэта, што беларусы збяднелі, а фінансавая сістэма краіны пад пагрозай, і як адбіваюцца негатыўныя тэндэнцыі ў эканоміцы на дабрабыце нашых грамадзянаў у матэрыяле Валянціна Васіленкі. 17 мільярдаў рублёў. Гэта запазычанасць беларусаў перад банкамі. Яна ўвесь час расце, піша Нацыянальны банк. Ці пагражае гэта эканамічнай стабільнасці? Фінансавага апакаліпсісу лічбы не вястуюць, кажа эканамістка Аліса Рыжыченка, бо самі грошы патаннелі праз інфляцыю. Але колькасць крэдытаў, узятых на побытавую тэхніку і гэджэты, паводле назіранню эканамісткі, зменшылася ўдвая. Люди сейчас больше склонны либо к накоплениям, либо им хватает исключительно на еду, и никаких новых технологий они не приобретают ничего в дом. Это уже, конечно, печальная ситуация, которая в целом отражает ситуацию в экономике. Ежа для беларусаў, паводле свежых звестак Белстату, гэта амаль 40% выдаткаў. Для параўнання, у адной з найбяднейшых краінаў еўразвязу, Румыніі, гэты паказнік каля 25%. У нашых суседзяў Літвы, Латвіі, Польшчы лічба вагаецца каля 20%. Найменей у еўразвязе на ежу выдаткоўваюць жыхары Ірландыі, меней за 10% ад усіх выдаткаў хатніх гаспадарак. Конечно, это огромная доля расходов, и это говорит о том, что у нас, с одной стороны, маленькие доходы, с другой стороны, очень высокие цены в соотношении с нашими доходами. И чем хуже люди живут, чем больше они тратят денег на еду от своих доходов, тем меньше у них остается на что-то другое, что они могут, скажем так, внести в экономический процесс. Але паводле беларускіх стандартаў афіцыйна бедных у краіне толькі каля 4%. Гэта асобы, доходы якіх ніжэйшыя за вызначаны ўладамі пражыткавы мінімум 340 рублёў. И если посмотреть год к году, в течение последних 10 лет, то этот показатель, он постепенно снижался, вот этот показатель малообеспеченности. И, в принципе, последние годы он колеблется на одном и том же уровне. Істотнае скарачэнне беднасці ў Беларусі адбывалася з пачатку нулявых, пісалі аналітыкі Сусветнага банку ў 2017-м. Яны звязвалі гэта з тагачасным эканамічным ростам. У аснове высокіх тэмпаў эканамічнага росту ляжалі магчымасць імпартаваць расійскія энерганосьбіты паводле зніжаных цэнаў і ўстойлівы эканамічны рост у Расійскай Федэрацыі і іншых краінах, асноўных гандлёвых партнёрах Рэспублікі Беларусь.
Высокія тэмпы эканамічнага росту дазволілі ўраду падтрымліваць высокі ўзровень занятасці насельніцтва, а таксама паслядоўны рост рэальнага заробку і пенсіяў, што падвышаліся ў сувязі з ростам заробку. Адначасова Сусветны банк пісаў, што фактары росту сябе вычарпалі. Зніжаўся попыт на беларускія тавары ў Расіі, старэлі сродкі вытворчасці, расла даўгавая нагрузка на бюджэт, даражэлі расійскія энерганосьбіты. Але пасля пачатку вайны ва ўкраіне Расія зафіксавала для Беларусі цану газу на 3 гады. Вырас і попыт на белорусские товары на российском рынку, стверджае Менск. У нас огромный товарооборот с Российской Федерацией. Галоўнае пытанне, ці здолеюць улады напоўніць бюджэт, каб па-ранейшаму выплачваць сацыяльную дапамогу, пенсіі і падтрымліваць хаця б цяперашні ўзровень заробкаў. Бо з'явіліся новыя фактары рызыкі. Сярод іх заходнія санкцыі, страта украінскага рынку, адзначае Анастасія Лузгіна. С одной стороны, нереформированность пенсионной системы создает риски. С другой стороны, демографическая ситуация, ну и дополнительные факторы, которые добавились в связи с оттоком специалистов в другие страны, также вот она еще усиливает вот эти вот вызовы. Калі верыць дзяржаўнай статыстыцы, то рэальныя грашовыя даходы беларусаў летась упалі меней як на 4%. У апытанні ж, якое мы правялі ў соцсетках Белсату, больш за палова нашых гледачоў, якія жывуць у Беларусі, адзначыла значнае пагаршэнне свайго матэрыяльнага стану. Валентин Василенко, Белсат. Агулам 200 затрыманых прадстаўнікоў новай моладзевай субкультуры ПВК «Редан» у Гомлі. З іх 183 непаўналетніх, якіх ужо цяпер перадалі бацькам. Міліцыянты шукаюць арганізатара учорашняй сустрэчы паблізу гандлёвага цэнтру «Сакрэт». Следчы камітэт распачаў крымінальную справу за арганізацыю дзеянняў, што, цытата, груба парушаюць грамадскі парадак. На тэрыторыі мясцовага РУ з падлеткаў з моладзевай субкультуры ПВК «Редан» ставілі тварам да сцяны на марозе. Фанаты ПВК «Редан» сустрэліся напярэдадні ў Гомлі каля гандлёва-забаўляльнага цэнтру «Сакрэт». Супольнасць нефармалаў і аматараў анімэ ніяк не звязаная з вайсковымі кампаніямі. Пра яе загаварылі пасля некалькіх масавых боек, што адбыліся ў расійскіх гандлёвых цэнтрах. Нядаўна рэданцаў затрымлівалі і ва ўкраіне. Затрыманых гомельскіх падлеткаў, якім не споўнілася 16 гадоў, пагражаюць паставіць на ўлік у інспекцыю справаў непаўналетніх. Старэйшым пагражае яшчэ і адміністрацыйная адказнасць. Міліцыянты класіфікавалі сустрэчу маладзёнаў як спробу правядзення масавай акцыі. Папярэджанне пра недапушчальнасць удзелу ў сустрэчах ПВК «Редан» сёння пачалі атрымоўваць і бацькі менскіх школьнікаў. Прэс-сакратар МЗС Польшчы Лукаш Ясіна асудзіў зафарбоўванне фрэскі ў касцёле Маці Божай Ружанцовай у беларускім мястэчку Солы Смаргонскага раёну. Лукаш Ясіна дадаў, што гэтая спадчына з'яўляецца неад'емнай часткай гісторыі Беларусі, а яе разбурэнне нявартае і несумяшчальнае з прынцыпамі цывілізаванага свету. Пра знішчэнне касцельнай фрэскі «Цуд над Віслай», на якой адлюстраваны эпізод Варшаўскай бітвы 1920 года падчас савецка-польскай вайны, стала вядома напярэдадні. Фрэску замалявалі пасля скаргаў прапагандыстаў і словаў так званага дэпутата Ігара Марзалюка. Апошні заявіў, цытую, «Касцёл не месца для палітычнай мабілізацыі вернікаў пад сцягамі чужароднага і варожага беларускай нацыі этнічнага нацыяналізму». Канец цытаты. У 1920 годзе бальшавікі былі ўжо за некалькі дзясяткаў кіламетраў ад Варшавы, паўстала сур'ёзная пагроза падзення польскай сталіцы. Аднак адразу пасля святаў небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі і супольнай малітвы вернікаў палякі змаглі перамагчы агрэсара. Пазней у польскай гістарыяграфіі гэтая падзея атрымала назву «Цуд над Віслай». Цагляны касцёл Маці Божай Ружанцовай у Солах быў збудаваны ў 1934 годзе. Тады ж беларускі мастак Пётр Сергеевіч і зрабіў гэты роспіс. Твор ужо замалёўвалі пры камуністах, пазней, пасля распаду СССР і да нядаўняга часу фрэска упрыгожвала касцёл. А ў Брусэлі афіцыйна адкрылі місію дэмакратычнай Беларусі, альтэрнатыўную беларускую амбасаду. Яе ўзначаліць Уладзімір Астапенка, былы амбасадар Беларусі ў Аргентыне.
Наша задача – это представлять реальные интересы белорусского народу. В умовах, когда официальные амбассады практически зачинены для внешнего свету, они не рукопожаты, они не спрацовывают никакие питания. Всеми этими справами мы будем заниматься тут, с допомогой белорусской диаспоры, с допомогой наших собров, с допомогой наших политических союзников. И так мы будем стимулировать и обмен думками, і обмін візитами, і обмін програмами, які будуть накіравані на користь Білорусі. У ноч на 1 сакавіка Расія атакавала Украіну з паўночнага напрамку ударнымі беспілотнікамі тыпу «Жахет». Усе 4 дроны камікадзе былі знішчаныя сіламі і сродкамі супрацьпаветранай абароны, паведамляюць у ЗСУ. Паводле вайсковай выведкі Вялікай Брытаніі Расія спрабуе яшчэ больш расцягнуць украінскую паветраную абарону. Пра апошнія падзеі на фронце распавядзе Руслан Ігнатовіч. На ўсходзе ўкраіны працягваюцца кровапралітныя баі. За мінулыя сотні ўкраінскія абаронцы адбілі больш за 85 нападаў расейцаў на 5 кірунках. Намеснік міністра абароны Ганна Маляр заявіла, што камандуючы сухаземнымі войскамі ЗСУ Александр Сырскі пастанавіў адправіць дадатковыя падраздзяленні ў раён Бахмуту Данецкай вобласці. Гэтае рашэнне яна назвала не палітычным, а выключна ваенным. Палкоўнік запасу ЗСУ Роман Світан растлумачыў нам, чаму гэта так. Бахмут сам по себе является укрепрайоном, который встроен в общую систему обороны Донецкого фронта. То есть это один из кирпичиков системы обороны, потому оставление Бахмута с военной точки зрения, оно усугубит определенные наши оборонные мероприятия. То есть их придется переводить западнее. Потому Бахмут будет удерживаться до тех пор, пока это будет возможно. Паводле вайсковага аглядальніка Михайла Жырохава, камандуючы сухаземнымі войскамі ЗСУ Александр Сырскі прапрацоўваў і адыход украінскага кантынгенту з гораду з найменшымі стратамі. Ситуация з военного гледзяшча пагрозлівая. Там цяпер толькі один шлях для поставак боеприпасаў. Таму гэта праблема. Я думаю, што украінскі генеральны штаб мае планы і абароны, і планы далейшых дзеянняў. Бо за Бахмутам за гэты час пабудаваныя 2, а можа і 3 лініі абароны. Падзенне Бахмуту не будзе катастрафічным і не створыць грунту для далейшага наступу расейцаў. Напружаная сітуацыя і на паўднёвым захадзе Украіны. ЗСУ былі вымушаныя засяродзіць групоўку сваіх войскаў на мяжы з акупаваным Расіяй Прыднястроўем. У Крамлі палохаюць. Маўляў, Украіна рыхтуе ўварванне ў Тыраспаль. У Кішыневе пры гэтым ладзяць мітынгі прарасійскіх сілаў, а ў самым Прыднястроўі пачаліся вайсковыя зборы. Якая імавернасць ваеннага канфлікту на гэтым напрамку бліжэйшым часам? Ситуация вакол Прыднястроўя нагнятаецца штучна. Магчымасцяў Расіі рабіць там дзяржаўны пераварот, нейкія іншыя моманты проста няма. Каб зрабіць там нейкі пераварот ці яшчэ нешта, расейцам патрэбныя дадатковыя сілы. Перакінуць іх праз Адэскую вобласць марскім дэсантам ці нейкімі самалётамі немагчыма. Сістэма СПА Украіны не дасць гэтага зрабіць. А тым часам першыя заходнія танкі «Леапард» паступаюць ва ўкраіну. Вайсковыя эксперты прагназавалі контрнаступ украінскіх войскаў у весну. Роман Світан кажа, што больш імаверна яго чакаць у канцы сакавіка. Украинские войска готовы выполнять определенные контрнаступательные действия, но с военной точки зрения оптимальный вариант это тогда, когда начинать их, когда россияне выдохнутся и на противоходе уже ловить российские войска, тогда, когда они будут уставшие, выдохшиеся и используют определенный боезапас, и пойти в контрнаступление. Самый лучший вариант – это по законам ведения военных действий. Скорее всего, это произойдет через несколько недель. Паводле телеграм-каналу «Сообщество железнодорожников Беларуси» 27 лютага з нашай краіны праз Расію і далей на фронт да расійска-украінскай мяжы выправіўся трэці за тыдзень эшалон з расійскую вайсковую тэхнікай і асабовым складам расейцаў, якія навучаліся ваяваць на нашай тэрыторыі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Афіцыйная статыстыка Белстату. Амаль 40% сваіх доходаў беларусы выдаткоўваюць на ежу. Яшчэ 34% на нехарчовыя тавары, а на аплату паслугаў выходзіць 24%.
Вольных грошай застаецца трохі больш за 2% доходу. Атрымоўваецца жыццё ад заробку да заробку, без ашчаджэнняў. Што адбываецца з беларускай гаспадаркай і аплатай за працу, якая нібыта, паводле статыстыкі, расце кожны месяц. Абмяркуем з эканамістам у студыі Белсат. Застаемся разам. «200 чалавек, у тым ліку 183 дзяцей затрымалі напярэдадні ў Гомлі. Гэтак званыя сілавікі зрабілі аблаву на непаўналетніх, якіх падазраюць у датычнасці да нефармальнага аб'яднання ЧВК «Рэдан». ЧВК тут не мае ніякага дачынення да вайны, назва жартаўлівая, звязаная з японскім анімэ. Дык вось, у Гомлі амаль 200 дзяцей некалькі гадзінаў трымалі ў двары Раус. На холадзе, з рукамі за галавой. У непаўнагадовых спраўджвалі тэлефоны, пасля чаго ўначы адпусцілі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаўт Ціўчык. Калі вы глядзіце нас у інтэрнэце, падпісвайцеся, калі ласка, на наш YouTube-канал Белсат Ньюс. Стаўце ўпадабанні і, захоўваючы захады бяспекі, каментуйце. А ўжо зараз студыя Белсат. І сёння ў эфіры. Людзі на захадзе думаюць, як зарабіць на кавалак хлеба, а мы будуем метро. Кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі хваліць беларускую эканоміку, а Белстат гаворыць пра 360 тысячаў зарысы беднасці. Партыя «Белая Русь» апублікавала праграму, у якой выступае за саюзную дзяржаву з Масквой і, цытата, «супраць уседазволенасці». Лукашенка ў камуністычным Кітаі, як туды занесла узурпатара, і што ад гэтага беларусам? Калі вось гэтыя планы ў пэўнай ступені будуць рэалізоўвацца, а плюс яшчэ і з Іранам, і з Турцыяй хоча беларускі рэжым узмацніць супрацу. Усё гэта, канешне, будзе падмацоўваць рэсурсы рэжыму, і з гледзяшча перамен у Беларусі гэта нібыта мінус. Ну, але тое, што нейкім чынам, вось, хай сабе з інтарэсаў самазахавання беларускае цяперашняе гэта вось кіраўніцтва, якое цяжка называць беларускім, усё ж спрабуе нейкую шматвектарнасць нават у такіх форс-мажорных умовах падтрымліваць і развіваць. Гэта плюс усё ж такі з гледзяшча рэсурсу абароны беларускай незалежнасці.
Будущая палітычная партыя «Беларусь» апублікавала праект сваёй праграмы. У преамбуле, выстаўленай для абмеркавання, гаворыцца, што ў краіне, цытата, «створаныя ўмовы для дыялогу з грамадствам, а мы жывем у час прыняцця узважаных рашэнняў, якія грунтуюцца на грамадзянскай згодзе, дэмакратычных прынцыпах беларускай дзяржавы». Канец цытаты. Прычынай з'яўлення новай партыі называюць вонкавыя пагрозы нацыянальнай бяспецы, а таксама, цытата, новыя формы палітычнага ўдзелу і грамадскай актыўнасці. Сярод заяўленых мэтаў будучай партыі забяспечыць непарушнасць канстытуцыйнага ўладу, умацаваць незалежную квітучую Беларусь і пабудаваць сацыяльна справядлівае грамадства, аб'яднаць грамадзянаў на падставе нацыянальных інтарэсаў і духоўна-маральных каштоўнасцяў. Партыя таксама выступае за стварэнне рэгіянальных цэнтраў патрыятычнага выхавання, актыўную барацьбу супраць бездухоўнасці і культу ўсёдазволенасці. Разам з тым, у вонкавай палітыцы прыярытэты Белай Русі гэта партнёрства ў межах саюзнай дзяржавы з Масквой, ЕАЭС і АДКБ. І разам з тым, як я ўжо сказаў раней, гаворка была нібыта пра незалежную Беларусь. З намі на сувязі Сергей Навумчык, дэпутат незалежнасці, дэпутат Верховнага Савету ў 90-е гады, а таксама публіцыст, палітычны аглядальнік Радыё Свабода. Спадар Сергей, вітаю вас. Добрый вечер. Ведаем, што на працягу дзесяцігоддзяў рэжыму Лукашенка неяк, здавалася, цураўся партыяў, будаваўся такі моцны персаналісцкі рэжым, увогуле без нейкай акрэсленай, дакладна акрэсленай на паперы там ідэалогіі партыйнай, не было зноў такі нейкіх імітацый партыйных спісаў. Усё гэта было занядбана. На вашу думку, навошта цяпер узурпатар вось пайшоў на нейкае партыйнае будаўніцтва? Так, Вітаўт, вы цалкам маеце рацыю. Можам прыгадаць, што ў 94-м годзе Лукашенко ішоў на першыя і апошнія фактычна прэзідэнцкія выбары з лозунгам «Я не з левымі, я не з правымі, я з народам». І потым абсалютна адвяргаў, якія б тое не было партыі, ну, мала таго, што ён адвяргаў. Ён фактычна за гэтыя 29 гадоў кіравання знішчыў нават ту кволую партыйную, шматпартыйную сістэму, якая існавала ў гады адраджэння на пачатку 90-х гадоў. Ну вот за выключэннем яго пралукашэнкаўскай партыі камуністаў, мітынг якіх мы недавно вот паглядзелі зараз, вы паказалі так карцінку, ліберальна-дэмакратычнай партыі, якую узначальваюць, так сказаць, узначальвае генерацыя Гайдукевічаў, там нейкія спартовыя, штосьці такое. Але, конечно, гэта, ну, партыямі іх назваць можна было вельмі істотна. Калі адказваць на ваше пытанне канкрэтна, чаму раптам ён пачаў зараз зацікавіўся вось гэтым так званым партыйным будаўніцтвам, адказ палягае у тым, што ўсё, што не робіць Лукашенко, ён робіць толькі на ўмацаванне сваёй улады. Вот, значыць, яму спатрэбілася зараз і ў гэтай сферы сваю уладу ўмацаваць. Мне цяжка, конечно, залезці ў галаву ў розум Лукашэнкі, сказаць дакладна, але я вот так думаю, што, паглядзіце, фактычна зараз краіну праз сілавы блок, сілавікі разгарнули за гэтыя 2,5 гады сапраўдны тэрор супраць мірнага насельніцтва, супраць беларускага народа, будзем так гэта казаць. Гэты тэрор мае відавочна прарасійскі характар, і людзі запалоханыя, людзі жывуць у страху. Але, відаць, вот ён разумее, што бясконцы такі рэсурс страху, рэсурс сілавы, яго выкарыстоўваць нельга. Ён, безумоўна, не будзе аслабляць гайкі, я перакананы, што не будзе гэтага рабіць, але ён хоча, магчыма, і з нейкага іншага боку взяць пад кантроль ужо не толькі, скажем, плошчы, вуліцы і гэтак далей, але і пад кантроль, ну, напрыклад, чынавенскі апарат, апарат дзяржслужбоўцаў і гэтак далей, неякіх аб'яднаць, бо, ну, не можа там начальнік раённага КДБ ці там губазіка адсочваць все працэсы ва ўсіх навучальных установах, ва ўсіх прадпрыемствах, асабліва калі гэта буйны больш-менш раён ці тым больш горад. А вось калі стварыць партыю, ды загнаць у гэтую партыю всіх, хто, ну, скажем, чыноўнікаў і гэтак далей,
то такі кантроль можа быць. Тут нічога новага Лукашенко не адкрыў. Фактычна гэта тое, што існавала было закладзена пры Сталіне, потым існавала доўгі час і пры Хрушчёве, і пры Брежневе, і там пры Гарбачову раннім. Калі ты не член КПСС, то у цябе ёсць мяжа кар'ернага росту. Ну, вышэй там начальніка цеха ці намесніка дырэктара завода, найхутчэй ты не падымешся. Дакладна намеснікам міністра ці міністрам ты, безумоўна, просто не будзеш, можна пра гэта забыць. Такая штучная столь, так бы мовіць, для непартыйных. Так. Разам з тым, вось адзін з лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі, партыі, якую, бадай, больш за 6 разоў не зарэгістравалі па надуманых прычынах, таксама сузаснавальнік руху беларускай салідарнасці Віталій Рымашэўскі называе праект праграмы «Белая Русі» наборам лозунгаў і лічыць, што новая партыя не будзе, вядома, рэпрэзентаваць ніякіх інтарэсаў. Давайте паслухаем яго меркаванне і вернемся да нашай размовы. Гэту рыторыку мы можам чуць і з афіцыйных дзяржаўных тэлеканалаў ад вертыкалі. Вось усе гэтыя тэзісы, яны ператусоўваюцца. Гэта не больш, чым лозунгі. Я думаю, што змястоўна іх каментаваць немагчыма, таму што за імі нічога не стаіць. Ну, хіба што вось звычайная прапагандысцкая такая рыторыка, гэта тое, як яны змаглі сфармуляваць, скажам, такі пазітыўны, на іх погляд, месседж для беларускага грамадства. Ён нічым не напоўнены, паўтаруся, таму што гэтая структура нічым сябе не праявіла як структура, здольная бараніць хоць чые-небудзь, ці прадстаўляць хаця б чые-небудзь інтарэсы з беларускага грамадства і, ну, тым больш як палітычная структура. Таму, в прынцыпе, на палітычную праграму гэта ніяк не цягне, і на палітычныя мэты таксама. Гэта агульныя словы, на которые я не ведаю, на каго яны разлічаны і хто можа на іх купіцца. Нічые інтарэсы гэта партыя адстойваць не будзе, гэта сервільная структура, і хутчэй гэта вось адна з такіх пляцовак, дзе людзі будуць спрабаваць зрабіць спробу там павысіць свой там статус унутры сістэмы Лукашэнкі, ну, на кшталт БРСМ альбо таго, чым з'яўлялася Белая Русь, не будучы палітычнай партыяй раней у форме грамадскага аб'яднання. Усе гэтыя функцыі будуць захаваныя. Ну і зноў-такі гэтыя партыі носяць хутчэй дэкаратыўны характар. Мы бачым, вось можам паглядзець, якія заявы зараз робіць Гайдукевіч. Гэта, ну, не выпадае казаць пра тое, што у гэтай партыі ёсць нават нейкая праграма, што гэта самастойнае нейкае палітычнае ўтварэнне, што гэта ўвогуле палітычнае ўтварэнне. Это хутчэй вось чалавек са структурай вертыкальнай улады аўтарытарнай і, ну, скажем, дзейнічае выключна ў фарватары таго, што кажа Лукашенко, тое, што транслюецца з беларускага тэлебачання. Вось такая роля сёння наканавана таким вось фейковым палітычным партыям, которые режим Лукашенко збіраецца зарэгістраваць і, ну, паказваць іх як дзейсныя палітычныя структуры. Но нічога пазітыўнага, нічога ў гэтай праграме таксама няма, бо там практычна замацаваная арыентацыя на Маскву, згадваецца саюзная дзяржава, вось менавіта з Расіяй, якая з'яўляецца пагрозай для цывілізаванага свету. Разам з тым, спадар Сергей, вы кажаце пра тое, што партыя ў Савецкім Саюзе выкарыстоўвалася для большага кантролю над грамадствам. Аднак ведаем, што Лукашенко і раней быў неахвочы да партыяў, і была спроба там Давыдзька хацеў, каб Белая Русь раней стала партыяй до 2020 года. Гэта было ўсё спынена, скасавана. І былі нават такія меркаванні, што стварэнне нейкай партыі можа таксама стварыць нейкія дадатковыя цэнтры ўплыву, што там з'явяцца нейкія іншыя асобы. Ці сапраўды ёсць тут такая таксама пагроза для рэжыму Лукашэнкі, што калі будзе створаная лукашэнкаўская партыя, то ўнутры гэтай партыі будуць з'яўляцца ўсё роўна нейкія там, скажам так, лідары, хай і другога эшелону, але ўсё ж такі. Ну так, я пагажуся. Вот менавіта з гэтай прычыны Лукашенко ніколі не пойдзе на дазвол стварэння нейкіх непадкантрольных, хоць мінімальнай ступені ад яго партый, не толькі партый, арганізацыі. Пасля 2020 года з гэтым канчаткова все на гэтым крыж, з гэтым скончана, бо ён ўсё ж такі, як бы, што пра яго не казаць, але ён мае добрую памяць. Ён цудоўна памятае, як ён сам ішоў у палітыку, як прыходзіў да ўлады, як, так сказаць, вось тады, у часы гарбачоўскай перабудовы, у сярэдзіне канцы 80-х гадоў, калі яшчэ панавала КПСС, але быў утвораны, ну, быў утвораны Беларускі народны фронт, іншыя дэмакратычныя партыі, і у кампартыі, скажем, ствараліся нейкія плыні, і Лукашенко сам, напрыклад, у Верховным Савеце узначальваў
фракцию, она недолго проіснавала, там человек, может быть, 25 депутатов было, она называлась «Коммунисты за демократию», я ее называл так жартоўна «Ваўкі за вегетарианство». И вот Лукашенко памятае, что гэта дазволіла вось так помалу стиснуться, поширить вось гэтую зону, так сказать, свободы, отсунуть спочатку отсунуть, а потом увогуле, скажем так, ну, знішчыць у той форме, якой яна існавала КПСС, і ну, в яго выніку, скажем, прыйсці да ўлады. Таму нават дробныя шчыліны в гэтым маналіце, які ён зараз пабудаваў, закатаў яшчэ раз там бетонам і яшчэ раз закатаў бетонам, ён, конечно, не дазволіць. Ну і, безумоўна, абсолютно цынічна гучаць вось гэтыя так званыя праграмныя заявы Белой Русі, што створаныя умовы для дыалогу. Няма ніякага ў Беларусі дыалогу. Голас народа сёння – гэта выключна голас, это крыкі закрэсціна, калі людзей катуюць, калі людзей збіваюць. Абсолютно просто знішчана вся магчымасць якога б то не было дыалогу. Я вот так вот просто поставлю пытанне. Уявіце сабе, што узнікла нейкая арганізацыя, партыя, якая, ну, ставіць на мэце далучэння Беларусі да паўночна-атлантычнага альянсу, блока НАТО. Абсолютно, ну, реальная, скажем так, перспектива рэч. Так, по-моему, гэта нават неабходная рэч. І калі-небудзь Беларусь там будзе. Але уявіце сабе, што пры Лукашэнку вось нехта захацеў гэта, ну, трансфармаваць у палітычную арганізацыю і ісці з гэтым на выбары. Ну, у самым лепшым варыянце для гэтых людзей іх просто як партыю не зарэгіструюць. А так, конечно, знойдуць за што пасадзіць. Таму гэта нішто іншае, як вот фікцыя, абсолютная фікцыя у інтарэсах. Вот тут я не пагаджуся з спадаром Ромашевскім, што гэтая партыя Белая Русь, она не будзе нічые інтарэсы прадстаўляць, она будзе прадстаўляць інтарэсы, але інтарэсы аднаго чалавека. Гэта будуць інтарэсы Лукашэнкі, ну і, конечно, інтарэсы Расіі ў значнай ступені, ці нават цалкам. Сапраўды, вось вы згадалі пра партыі. У Беларусі ёсць партыі, якія нават у статусе маюць пункт, напрыклад, пра еўраатлантычную інтэграцыю, тая самая партыя БНФ, але ведаем, што ўжо цяпер лукашысты хочуць забараніць тыя апазіцыйныя партыі, якія нават яшчэ афіцыйна зарэгістраваныя. Міністр юстыцыі прызначаны Лукашэнкам, які, дарэчы, не мае юрыдычнай адукацыі, такі парадокс, сказаў, што ўвогуле трэба, каб засталося максімум 3-4 партыі, так, на ўсю Беларусь. Яшчэ адну тэму, якую хацеў бы з вамі меркаваць. Ад пачатку года так званая палата прадстаўнікоў і іншыя асобы штампуюць нейкія законапраекты такога рэпрэсіўнага характару. У прыватнасці мы ведаем пра законапраект аб смяротным пакаранні для чыноўнікаў за так званую здраду дзяржаве. Недаўна кіраўнік КДБ Іван Церцель таксама заявіў пра смяротнае пакаранне за здраду дзяржаве і за прапаганду тэрарызму. А мы ведаем, што ў гэтым так званым тэрарыстычным спісе ўжо мноства нармальных людзей. Гаварыў ён таксама пра кантэкст нават заклікаў да санкцый, спынення вытворчасці і забастоўкі. То бок, ну, вось да чаго гэта ўсё дагаварылася. Здаецца, відавочная рэч, але ці сапраўды можам казаць, што вось гэтая ўся сукупнасць нам дае, што ў Беларусі проста будуюць таталітарную дзяржаву і што вось гэтае параўнанне да сталінізму ў 21 стагоддзі яно ўжо, ну, не становіцца такім ужо і далёкім. Ну, я б толькі зрабіў невялікае дакладненне па ўжыванні тэрмінаў па часе. Не ў Беларусі будуюць таталітарную дзяржаву. Таталітарная дзяржава ўжо пабудаваная, яна ўжо існуе, і зараз ідзе яе, так сказаць, умацаванне і, скажем так, увінчванне вот в гэтую мадэль, кремлёўскую гэтую мадэль аднаўлення савецкай імперыі, дзе, ну, Лукашэнку адведзеная свая роля. Все, што цяпер у Беларусі ідзе, ці, скажем так, ну, хацела б узняць, можа быць, голас, ці штосьці зрабіць супраць вось гэтага супраць расійскай мадэлі, супраць так званай інтэграцыі з Расіі, супраць рускага міра, супраць агрэсіі Расіі ва Украіне, все гэта імгненна просто знішчаецца і пад корань высекаецца, ужываюцца так абсолютно, маеце раз, абсолютно сталінскія
сталінскія метады. Ну, толькі што сталінскімі іх мы можам вельмі умоўна назваць, таму што Сталін не меў тых, ну, ягоныя гэтыя энкавідзісты, так сказаць, яны не мелі тых магчымасцяў сачэння за людзьмі, якія зараз мае КДБ, да іншыя маюць спецслужбы, маючы там інтэрнэт, все гэтыя дэвайсы, таксама маніпуляцыі грамадскай свядомасцю, якія зараз адбываюцца. Таму тут, скажем так, сістэма просто удасканаліла саму сябе. Не дзіўна, бо як існавала НКВД, МГБ, КГБ, ну так вот яно фактычна у Беларусі не ў трансфармаваным выглядзе і перайшло. Калі яшчэ там у Расіі іх падзялілі там на знешнюю выведку, там службу аховы, штосьці такое. Беларусі, як быў гэты маналіт, так ён застаўся, але, конечно, гэта філіал, это абсолютно філіал Лубянкі. І вось гэтыя метады, як псіхалагічнага ўздзеяння, так і фізічнага ўздзеяння, вось гэтыя катаванні, пра якія, здавалася, ну, мы толькі будзем у кніжках пра гісторыю чытаць, так? Не, яны зараз прыдаліся і самым такім актыўным чынам выкарыстоўваюцца у Беларусі. Вось пад гэтай пятой, ну, фактычна, як кажуць многія аглядальнікі, расійскай акупацыі, у всякім разе дэ-факта. Спадар Сергей, дзякую вам вялікі за каментар. З намі на сувязі быў Сергей Навумчык, дэпутат незалежнасці, а таксама палітычны аглядальнік Радыё Свабода. Таксама вось напрыканцы толькі хацеў дадаць наконт рэпрэсіяў. Сапраўды лукашысты, ну, страшэнныя рэпрэсіі праводзяць супраць беларускага народу, імкнуцца ўсё кантраляваць, нібыта даюць справаздачы, што ўсё кантралююць, а тут бах і паведамленне пра выбухі на аэрадроме Мачулішчы і пра пашкоджанне расійскага самалёту беларускімі партызанамі, як сцвярджае Байпол. Спадарства, мы ж трошкі да іншай тэмы. Сустрэча Лукашэнкі з кіраўніком Кітаю Сі Цзіньпінам цягнулася 4 гадзіны, паведамляе прэс-служба узурпатара. Дэлегацыі падпісалі больш за дзясятак міждзяржаўных дакументаў, а Лукашэнка і Сі Цзіньпін супольную заяву пра асноўныя прынцыпы развіцця ўсебаковай стратэгічнай супрацы. Між іншым, Лукашэнка і Сі Цзіньпін абмеркавалі сітуацыю ва ўкраіне, прычым Лукашэнка заявіў, што Беларусь падтрымоўвае пазіцыю і прапановы Кітаю па палітычным рэгуляванні крызісу. Першы віцэ-прэм'ер Мікалай Снапкоў заявіў, што сукупны эканамічны эфект ад беларуска-кітайскіх дамоваў складае больш за 3,5 мільярды долараў. Якія мэты пераследуе ўзурпатара і чаго хоча дамагчыся кіраўніцтва камуністычнага Кітаю? Гэтае да іншае пытанне, датычныя візіты ў Пекін, я задаў палітычнаму аглядальніку Александру Класкоўскаму. Размова вашай увазе. Александр Лукашенко знаходзіцца з візітам у Пекіне. Спадар Александр, на вашу думку, што ўвогуле рэжым у Менску можа прапанаваць камуністычнаму Кітаю? Беларускі рэжым найперш, што тычыцца сваіх тавараў, прасоўвання на кітайскі рынок, казырае гэтым, кажа, што рынок бясконцы, рынок бяздонны, вось і нашы прадукты і іншае. Ну, але, ведаеце, мінулі ўжо прайшлі тыя часы, калі Кітай, напрыклад, нейкія тэхналогіі на той час даволі перадавыя перахопліваў у Беларусі, асабліва ў вайсковай сферы. Вядома, у прыватнасці, што капіявалі, груба кажучы, мінскія цягачы і рабілі ў сябе падобнае, каб цягаць свае ракеты. Цяпер ужо наадварот, Лукашенко ўжо ў Кітаі кажа пра тое, што мы хочам у вас пераймаць перадавыя тэхналогіі. Ну і сапраўды гэта вельмі важна ва ўмовах, калі Захад прыціснуў санкцыямі. Ну і вялікі артыкул экспарту дасюль гэта калій. Таксама, паколькі праз Клайпеду ўжо праз санкцыі немагчыма яго экспартаваць, то ён цяпер, наколькі я ведаю, вагонамі ідзе у Кітай. Гэта даражэйшая лагістыка, ну але рады збываць і такім чынам беларускія ўлады, каб хоць нейкія грошы мець. Раней гэта былі вялікія даходы, цяпер яны зменшыліся. А Кітай, між іншым, карыстаецца гэтай сітуацыяй і збівае кошты, таму яму гэта ўсё выгадна. Увогуле, канешне, Беларусь для Кітая гэта кропля ў моры, і яны б знайшлі адкуль
тавары падобныя, нават лепшыя, атрымліваць. Тут у Китая чыста геапалітычны найперш інтарэс. Гэта імперыя, яна цяпер на ўздыме, яна хоча выйсці на першае месца, абагнаўшы Штаты, і Беларусь, Китай жа ўсюды, і ў Афрыцы, і ў Лацінскай Амерыцы, і ў Еўропу ён таксама прасоўвае свае шчупальцы праз Беларусь. Іншая рэч, што паколькі Лукашенко пасварыўся з суседзямі, з усімі, і з Украінай, і з краінамі Еўразвязу, то гэта Китаю, канешне, не падабаецца, бо Беларусь для яго гэта такі хаб, гэта брама ў Еўропу. І я думаю, што на гэты конт могуць беларускага госця там у Пекіне і паўшчуваць. Ведаем, што Польша не так даўно пакінула адкрытымі літаральна 2 пераходы для пасажырскага транспарту, гэта Берасць і Тэрасполь, а для грузавога транспарту, што акурат можа прад'яўляць такі інтарэс, у тым ліку і для Китаю, гэта Казловіч і Кукурыкі. Зноў-такі, спадар Александр, на вашу думку, ці сапраўды вось гэтая сітуацыя можа неяк паўплываць на тое, што Кітай, як вы кажаце, будзе ціснуць на Лукашэнку, каб ён рабіў пэўныя саступкі, каб ўсё ж такі Беларусь заставалася транзітнай краінай, каб не было гэтага блоку? Гэта вось беларускія там прапагандысты, розныя чыноўнікі скачуць да столі ад радасці, што вось Кітай прызнаў нас раўнапраўным нібыта партнёрам, там гэтыя усходнія фармулёўкі, ўсепагоднае партнёрства, незразумела, што такое, але гучыць загадкава, таямніча і велічна. Насамрэч для Китая Беларусь, як я ўжо сказаў, гэта проста лагістычнае звяно. Дзеля гэта тут і парк гэты супольны рабілі, які, дарэчы, не апраўдвае дасюль сваіх надзеяў. І, канешне, Пекіну не пад нос тое, што вось тут такі скандальны правадыр, які сабачыцца з усімі налева і направа, ну, акрамя Крамля, які яго корміць. Але тут таксама ўсё няпроста, я потым 2 словы пра гэта скажу. Таксама і Кітай, я думаю, сапраўды будзе націскаць. Іншая рэч, што тут Лукашенко паміж 2 агнёў, між молатам і кавадлам апынаецца, таму што ён і рад быў райды, грахі не пускаюць, таму што каб памірыцца з краінамі Еўразвязу, і найперш з суседзямі, з Польшай, з Літвой, з якімі вялікая сварка, гэта трэба рабіць вялікія саступкі. Ну, калі казаць пра Польшу, гэта трэба выпускаць Анджэя Пачобута, журналіста і актывіста польскай дыяспары. А ўвогуле, каб з Брусэлем пачаць нейкі дыялог, гэта трэба ўжо сотні палітвязняў выпускаць. А на гэта ён таксама не можа пайсці, бо баіцца новага ўздыму пратэставага руху. Таму тут няпростая дылема ўзнікае перад правадыром беларускага рэжыму. Вось вы згадалі пра тое, што вялікі камень, гэты інвестыцыйны праект дагэтуль не акупіўся, 800 мільёнаў долараў туды было затрачана, заінвеставана. Аднак літаральна сёння Лукашенко хвалюся, што гэта вось пярліна і вянец увогуле беларуска-кітайскага супрацоўніцтва, і, маўляў, трэба інтэнсіфікаваць увогуле адносіны між Кітаем і Беларуссю, бо, цытата, вы бачыце, што ў Еўропе ёсць вось мірная, спакойная Беларусь. Скажыце, калі ласка, на што ўсё ж такі кіраўнік рэжыму разлічвае ў гэтай сітуацыі, калі мы ведаем, які зараз імідж у Беларусі, колькі абмежаванняў і як увогуле, можна сказаць, нават бяздарна увогуле прайгранае вось гэтае становішча транзітнай краіны, і як гэта дрэнна ўплывае таксама на эканоміку Беларусі? Ну так, Лукашенко тут, канешне, проста робіць добрую міну пры кепскай гульні. І ўжо казаць пра стабільнасць асабліва не выпадае пасля вось гэтага інцыдэнту ў мачулішчах, калі, мяркуючы па ўсім, быў пашкоджаны каштоўны, звышкаштоўны нават расійскі гэты вайсковы самалёт, лятаючы лакатар. Так што не выпадкова і перад адлётам у Пекін Лукашенко нараду адмысловую збіраў з сілавікамі, быў такі змрочны, гэтыя сілавікі сядзелі таксама утаропіўшы вочы ў стол. Гэта ўсё вельмі непрыемна, разбураецца нават у піяраўскім сэнсе міф пра гэтую стабільнасць, пра тое, што вось такі гэта надзейны партнёр на шляху кітайскіх тавараў у Еўропу. Ну, але ж трэба нешта гаварыць. І я думаю, дарэчы, што тут не ўсё гаворыцца ўслых, таму што перад якраз адлётам Лукашенко ў Пекін з'явілася версія пра тое, што Беларусь можа стаць такім хабам якраз перавалачнай базай для пастаўкі нейкіх тавараў вайсковага прызначэння Расіі, у прыватнасці беспілотнікаў. І таксама тут сапраўды
у беларускага рэжыму ёсць добры досвед. Памятаем мы ўсе гэты мем пра беларускія крэветкі, гэтак далей. Цяпер нібыта беларускія дроны пераклеюць этыкеткі і будуць, магчыма, гнаць у Расію вось гэты тавар. Так што у гэтым плане Лукашенко можа якраз быць дарэчы і Расіі, і Пекіну. І між іншым, вось яшчэ важны момант, акрамя ўсяго, Лукашенко, канешне, акрамя таго, што ў яго эканамічныя там інтарэсы ў плане тэхналогій, але галоўнае, што за кошт Китая ён хоча збалансаваць вось гэты ўплыў Москвы. Уплыў гэта мякка кажучы. Москва цяпер узяла за гарляк. Тут расійскія генералы пануюць і камандуюць у Беларусі. Як ад гэта ўсяго падзецца, ад гэта у двукосцях паглыблення інтэграцыі Лукашенко не ведае. Дык вось Китай для яго якраз у ягоным уяўленні такі балансір, такая палачка-выручалачка. І ён, я думаю, Лукашенко глядзіць на прыклад Казахстана, дзе Такаеў под гэты кітайскі парасон де-факто перайшоў, і сёння ён можа ўжо даволі дзёрзка і з Пуціным размаўляць, чаму мы былі сведкамі. Такаеў там дэманстратыўна і гэтыя ДНР, ЛНР адмовіўся прызнаваць, ну і ўвогуле пачуваецца сябе самастойна. І год таму хутка выставіў нават гэтыя войскі АДКБ са сваёй краіны. Так што Лукашенко таксама хацеў бы под гэты кітайскі парасон, але ён ужо вельмі загруз у гэтай, так бы мовіць, братняй інтэграцыі, у саўдзеле, у агрэсіі, і таксама выскачыць будзе цяжка. Ну, але Лукашенко, ён такі спрытны, жывучы, як вядома, палітычны дзеяч, скажем так, і ён будзе старацца, канешне, круціцца. Ён страціў заходні вектар, вось цяпер будзе спрабаваць неяк гэта кампенсаваць за кошт кітайскага вектару, каб так ці іначай захаваць сваё крэсла. Калі кажам пра Казахстан, то там менавіта гэтаму кітайскаму парасону спрыяе нават геаграфія, бо вядома, што Казахстан з'яўляецца суседам камуністычнага Кітаю. У выпадку Беларусі, у выпадку рэжыму Лукашэнкі гэта ўсё ж такі значна далейшыя адлегласці і ўвогуле таксама зноў такі іншыя інтарэсы. Спадар Александр, разам з тым, вось калі мы чуем рэакцыю афіцыйную ЗША, у прыватнасці прэс-сакратар дзяржаўнага дэпартаменту Нед Прайс напярэдадні пракаментаваў, што калі Кітай узаемадзейнічае з Лукашэнкам, які па сутнасці саступіў свой суверэнітэт Расіі, гэта з'яўляецца толькі яшчэ адным элементам паглыблення ўзаемадзеяння КНР з Расіяй, з усімі тымі, хто ўдзельнічае і падтрымлівае жорсткую вайну Расіі супраць Украіны. Канец цытаты. Ці сапраўды ёсць так, што узурпатар спрабуе трошкі балансаваць, знайсці нейкі іншы пункт апоры апроч Масквы? Ці ўсё ж такі ўсё гэта робіцца ў такой агульнай гэтай звязцы такіх вось аўтарытарных, можа нават ужо і дзяржавы, які імкнуцца да таталітарызму, і ўсё гэта выбудоўвае толькі вось гэтую аўтарытарна-таталітарную ось зла, і тут Лукашенко проста дзейнічае, можа нават супольна з маскоўскімі інтарэсамі. Тут усё вельмі складана, ўсё вельмі пераплецена, таму што сапраўды рэжымы ўсе тры, калі казаць пра Маскву, Мінск і Пекін, яны роданасныя. Гэта жорсткія рэжымы, яны не ставяць ні ўва што правы чалавека, дэмакратыю, і вось тут гэта такая, ведаеце, роднасць душ, і адзін аднаго з паўслова разумеюць. Але разам з тым у кожнай з гэтых краін, у кожнага з гэтых рэжымаў свае інтарэсы. Расія гэта, можна сказаць, былая імперія, у яе яшчэ засталіся гэтыя фантомныя болі, і мы бачым, колькі гэта крыві нясе той жа ўкраіне, але ўжо моц не тая. І Кітай, ён карыстаецца гэтай сітуацыяй. З аднаго боку, Кітаю нявыгадна, каб зусім разбурылася Расія, ці каб тут у Маскве з'явіўся нейкі празаходні ўрад, бо тады адзін на адзін з Амерыкай Кітай застаецца. Ён хоча, каб Расія была у сферы ягонага ўплыву, але аслабленая. Таму тут рознасць ужо інтарэсаў паміж Пекінам і Масквой. Мінск хоча прыстаканіцца і да расійскіх рэсурсаў, і да кітайскіх рэсурсаў, але у Лукашэнкі няма ніякіх імперскіх інтарэсаў, вось гэта трэба шчыра сказаць. Ён думае толькі пра сваё крэсла, а ўлазіць у нейкія авантуры ён не хоча. Іншая рэч, што ён загруз, уліп як муха ў мёд, і вырвацца будзе вельмі цяжка, але балансаваць ён будзе старацца. А тое, што так, гэта і своеасаблівы такі інтэрнацыянал аўтарытарных рэжымаў, які ўяўляе небяспеку для Захаду, так, мы гэта бачым па рэакцыі Вашынгтона, плюс тут, канешне, і элемент ужо такога глобальнага спаборніцтва паміж Вашынгтонам і Пекінам.
І Беларусь тут, конечно, пясчынка толькі у водавароце гэтых геапалітычных жарсцяў. Ведаем, што Лукашенко ні ў якім разе не разрывае сваіх нейкіх сувязяў з Масквой. У тым ліку, дарэчы, у 20 стагоддзі быў такі прыклад албанскага дыктатара Энвера Ходжа, які пасля разрыву акурат з Масквой спрабаваў аперціся на камуністычны Кітай, аднак ўсё роўна гэта і там потым пасварыўся. Але калі коротка, спадар Александр, усё ж такі, на вашу думку, ці адбываецца вось нейкая інтэнсіфікацыя супрацы рэжыму Лукашэнкі з Кітаем, і ці гэта таксама можа, што гэта прынясе беларусам? Ці гэта будзе азначаць, што рэжым гэты вось лукашэнкаўскі, ён будзе падтрымоўвацца не толькі Масквой, але і мацней Пекінам, і ці гэта таксама адкладае нейкія шансы нас, беларусаў, на вызваленне краіны ад аўтарытарнага рэжыму? Тут зноў жа вельмі супярэчлівая сітуацыя. Жыццё часта не ўкладаецца ў такія вось чорна-белыя схемы. З аднаго боку, гэта мінус, калі казаць пра перспектыву дэмакратычных пераўтварэнняў, тое, што Лукашенко хоча і на Маскву абапірацца, высмоктваць з яе рэсурсы, і за кошт вот такога калоса, такога гіганта, як Кітай, ён таксама неаднойчы казаў, што мы там як вагончык да гэтага вялікага цягніка падчэпімся і ўсё будзе тип-топ. Так што гэта, канешне, калі вось гэтыя планы ў пэўнай ступені будуць рэалізоўвацца, а плюс яшчэ і з Іранам, і з Турцыяй хоча беларускі рэжым узмацніць супрацу. Усё гэта, канешне, будзе падмацоўваць рэсурсы рэжыму, і з гледзяшча перамен у Беларусі гэта нібыта мінус. Ну, але тое, што нейкім чынам, вось, хай сабе з інтарэсаў самазахавання беларускае цяперашняе гэта вось кіраўніцтва, якое цяжка называць беларускім, усё ж спрабуе нейкую шматвектарнасць нават у такіх форс-мажорных умовах падтрымліваць і развіваць, гэта плюс усё ж такі з гледзяшча рэсурсу абароны беларускай незалежнасці. А пра гэта таксама трэба думаць. Жыццё, як заўжды, складанае, гэта такая вось сёння жорсткая дыялектыка. А ў Брусэлі афіцыйна адкрылі місію дэмакратычнай Беларусі, альтэрнатыўную беларускую амбасаду. Ёй будзе кіраваць Уладзімір Астапенка, былы амбасадар Беларусі ў Аргентыне. У бельгійскай сталіцы працуе наш калега Алесь Сіліч. Алесь, вітаю, адразу табе слова, распавядзі, калі ласка, што, уласна, сёння адбывалася ў Брусэлі. Ну, хочу подкреслить, что открытие миссии Беларусь отбывается на это 1 сакавіка. Принамсі, в нашей краине этот день лічыцца першым днем весны, хотя в Европе 21 сакавіка. Только что в этой великой зале отбывался выступ Светланы Тихановской, обранного президента Беларуси, как это называется. Так само министр-президент Фландрии Ян Ямбон, говорит, с доброй руки фламандского ураду этой офис мы и имеем. Пригожая великая будынок, податковый у цэнтры Брусэля. Адзначу, што гэта не першая спроба зрабіць такі офіс, ужо існаваў офіс Харта 97 далёкім 99 годзе. Потым быў праект Ольгі Стужынскай, але зараз гэта ўжо трэцяя спроба, но як у нас кажуць, можа трэцяя спроба будзе самая удалая. Асноўная задача місіі Беларусі, якая сёння адчынілася, это, як падкрэслівае Владимир Остапенко, былой амбассадор Беларуси в Аргентине, Киракуиси, это налаживать связи поміж керівними органами демократичної групи, представниками громадянської супольності, таким чином лобіювати справді інтереси Білорусі. Послухаємо самого амбасадора. Наша задача – это представлять реальные интересы белорусского народу. В умовах, когда официальные амбассады практически зачинены для внешнего свету, они не рукопожаты, они не спрацовывают никакие питания. Всеми этими справами мы будем заниматься тут, с допомогой белорусской диаспоры, с допомогой наших собров, с допомогой наших политических союзников. И так мы будем стимулировать и обмен думками, і обмен візитами, і обмен програмами, які будуть накеровані на користь Білорусі. І хоча місія Білорусі офіційно очинилася сьогодні, вона вже активно використовується без мало 5 місяців білоруської діаспори. Тут підписують поштовки політв'язням, організовують різного кшталту святи. Так само радуються можливості просто побути разом. У планах концерти білоруських музиків і вистави білоруських мастаків. Алесь, дзякуй вялікі за інфармацыю. З намі на сувязі з Брусэлю быў Алесь Сіліч. Сёння ў бельгійскай сталіцы, таксама ў сталіцы Еўрапейскага звязу, адкрывалася прадстаўніцтва Беларусі. Гэткая альтэрнатыўная беларуская амбасада.
Мы ж пераходзім да іншай тэмы, да эканамічнай. Амаль 4% беларусаў застаюцца за рысаю беднасці. Пра гэта паведамляе Белстат па выніках выбарачнага абследавання хатніх гаспадарак у 4-м квартале мінулага года. Гэта больш за 360 тысячаў чалавек, столькі застаецца за рысай беднасці, прыкладна як насельніцтва Віцебску, Магілёва альбо горадні. Сярэдні душавы даход у гэтых людзей ніжэйшы за бюджэт пражытковага мінімуму, які цяпер складае 339 рублёў 83 копейкі. Найбольш малазабяспечаных у 4-м квартале летась паводле Белстату было ў Магілёўскай вобласці амаль 6% насельніцтва. Прыкладна па 5,5% на Берасцейшчыне і Гомельшчыне, 5% на Віцебшчыне, каля 3% на Гаразеншчыне і Меншчыне. А ў Менску ніжэй за бюджэт пражытковага мінімуму маюць амаль 2% жыхароў. Пры гэтым паводле Белстату амаль 40% беларусаў, амаль 40% даходаў беларусы выдаткоўваюць на харчы. Яшчэ траціна ідзе на нехарчовыя тавары, амаль чвэрць выдаткаў складаюць паслугі, сярод іх 6,5% гэта камунальныя паслугі. А з намі на сувязі эканаміст Віталь Алейнік. Спадар Віталь, вітаю вас. Добрый вечер, господа. Вітаўт, вітаю наших гледачоў і віншую, конечно, усіх з надыходам вясны. Спадзяемся, што вясна прынясе таксама не толькі пацяпленне, але і добрыя навіны, якіх зачакалася наша айчына. Разам з тым, калі вяртацца да эканомікі, тое, на што я асабліва звярнуў увагу, амаль 40% даходаў беларусы трацяць штомесяц на ежу, 34% на нехарчовыя тавары і на аплату паслуг амаль 24%. Атрымоўваецца, што вольных грошай застаецца крыху больш за 2%. Ці гэта азначае, што людзі жывуць ад заробку да заробку без ашчаднасцяў? Зразумела, што вось такая структура выдаткаў, якую вы прывялі, канешне, яна прыводзіць да таго, што мы можам зрабіць і такую выснову. І зразумела, што калі мы кажам пра ўзровень беднасці і ў краіне, гэтыя рэчы таксама маюць вялікае значэнне, каб мы ацэньвалі вот гэтую праблему. Калі казаць у больш шырокім кантэксце, зразумела, што праблема беднасці адносіцца да глобальных праблемаў і стратэгічнае яе вырашэнне стаіць на парадку дня той же Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, і Беларусь у гэтым сэнсе таксама не з'яўляецца выключэннем. Ось зразумела, што ось тыя лічбы, якія вы таксама прывялі, што больш амаль 4% па ацэнках Белстату зараз знаходзяцца з нашых людзей за мяжой беднасці. Лічбы дастаткова вялікія. Зразумела, што ў краіне з 9-мільённым насельніцтвам амаль 360 тысяч чалавек, якія атрымліваюць менш за кшталту 360 рублёў, гэта дастаткова шмат. З іншага боку, з пункту гледжання эканамічна сучаснага кантэксту, 3,5-4% гэта, так скажем, лічбы, якую можна трываць. Вось. Гэта як, напрыклад, калі мы кажам пра беспрацоўе, ёсць такія паняцці, як фрыкцыйная, структурная інфляцыя, беспрацоўе. Это значыць, што людзі заўсёды будуць у пошуках той же працы. Вось тое ж самае прыблізна з узроўнем беднасці. Зразумела, ён у сучасным свеце, ён заўсёды будзе. Іншая рэч, на якую я хацеў звярнуць увагу, это, канешне, грэблівае стаўленне дзяржавы, так званай адміністрацыі да лічбаў. Калі яшчэ некаторы час, некалькі тыдняў таму, мы чулі ад таго ж так званае Міністэрства працы, сацыяльнай абароны, што вось у краіне працоўных амаль 4,5 мільёны людзей, а вось літаральна днямі мы чуем ад Белстату, што ўжо 4,2 мільёна людзей. Зразумела, што вось 300 тысяч папросту згубіліся паміж вось гэтымі ведомствамі ў падарожжы. Вось 300 тысяч, а тут 360, што за мяжой беднасці па дадзеных Белстата, зразумела, што лічбы могуць нават і не адпавядаць рэчаіснасці. Это першая праблема. Другую праблему, якую я б таксама хацеў адзначыць, гэта стаўленне дзяржавы да вырашэння вось гэтай сітуацыі з беднасцю. Ось зразумела, што у сучасным свеце ёсць розныя падыходы. Мы, напрыклад, на больш такіх глобальных пляцоўках размаўляем нават на падыход пра гарантыйны універсальны даход, які дзяржава можа сплачваць сваім людзям, каб гарантаваць пэўны ўзровень жыцця. І, канешне, варта б у Беларусі было над гэтым задумвацца, але мы бачылі, што падчас таго ж ковіду ніякіх выплатаў людзям не прыходзілася.
Па-іншае, калі паглядзець на сітуацыю, як эту праблему можна вырашаць, можна паглядзець на той бізнес, які вымушаны быў з'ехаць з Беларусі за часы рэпрэсій. Той же ІПАМ нават зараз сплачвае у якасці падаткаў у бюджэт Літоўскай рэспублікі больш за 10 мільёнаў еўра. Што гэта значыць? Калі б гэтыя грошы засталіся ці вярнуліся ў Беларусь, з 10 мільёнаў еўра мы б маглі б выцягнуць больш за 80 тысяч людзей з-за мяжы вось гэтай беднасці. Вось, таму зразумела, што калі дзяржава не вельмі зацікаўленая ў тым, каб вяртаць свае бізнесы, а больш зацікаўленая ў тым, каб, я б сказаў, як некаторыя кажуць, бегаюць па вось тых усходніх завуголлях у пошуках таго, як неяк заладаваць вось гэтай дыркі ў эканоміцы, то гэта наадварот абцяжарвае сітуацыю. І ведаеце, апошнія падзеі ў фінансавай сферы Беларусі яны нават шакуюць. Я б хацеў, каб нашы гледачы таксама адчулі вось гэты водар. У сярэдзіне люта, як то кажуць, злыя языкі гавораць, што у Менску у гатэлі Марыёт была праведзеная канферэнцыя пад эгідай кампаніі Сібонс, такая расійская кампанія. І назва гэтай канферэнцыі з удзелам і Міністэрства эканомікі і нейкіх там нават і фінансавых колаў і бізнесоўцаў і банкаў, яна гучала такім чынам: даўгавы рынок Беларусі. Можна, канешне, казаць пра тое, што больш за 150 чалавек, якія прынялі ўдзел у гэтай канферэнцыі, яны не наўпростава ускосна парушылі нават санкцыі, могуць асабіста трапіць пад санкцыі пэўных краінах, якія ўвялі іх супраць Беларусі. Але праблема ў іншым. Адзін з галоўных партнераў гэтай канферэнцыі была такая кампанія маскоўская, як Мосгорломбард. І зразумела, калі мы на ўзроўні дзяржавы, калі вось такія канферэнцыі праводзяцца з удзелам міністэрстваў і удзельнічае ў якасці партнера нейкі ламбард, то я, ведаеце, у сваёй практыцы бачу розныя інструменты прыцягвання грошаў і для кампаній, для эканомік. Гэта інструменты і equity capital markets, калі прыцягваецца не наўпроста ў капітал, і debt capital markets, калі прыцягваецца да даўгавы капітал, і нейкія гібридныя формы фінансавання. Але каб на ўзроўні дзяржавы карысталіся метадамі прыцягвання капітала з ламбардаў, гэта ўжо, ведаеце, за межамі. Ну, гэта гучыць сапраўды вельмі экстравагантна. Спадар Віталь, калі таксама вяртацца вось да гэтага кошыку спажывецкага беларусаў, дакладней, колькі адсоткаў сваіх доходаў беларусы выдаткоўваюць на розныя рэчы, гэтая лічба, амаль што 40% доходаў на ежу кожны месяц, но яна таксама дастаткова шакавальная. У прыватнасці нашыя суседзі з Еўрапейскага звязу, гэта Польшча, Літоўская рэспубліка, Латвія, там гэта на ўзроўні 20%. І гэта таксама лічыцца такая дастаткова высокая лічба. Але разам з тым мы ведаем, што Белстат справаздачыцца, што заробкі беларусаў растуць, што заробкі беларусаў рэкордныя, і, маўляў, кажуць, што расце вось гэты там дабрабыт, прынамсі, у рублёвым вымярэнні. Дык як так атрымоўваецца, што заробкі нібыта растуць, а беларусы знаходзяцца вось паводле гэтага спажывецкага кошыку на еўрапейскім дне? Па-першае, канешне, варта адзначыць, што тыя лічбы, якія мы бачым наконт заробку, што яны нібыта растуць, гэта збольшага ў намінальным вымярэнні. Калі мы, напрыклад, будзем накладаць інфляцыйныя тренды, то мы будзем бачыць, што, напрыклад, рэальны заробак у тым жа за той же снежань мінулага года супраць снежня 2021 года, ён павялічыўся літаральна на нейкія 10%. Таму не вельмі гэты заробак у рэальным вымярэнні ён расце нават згодна з афіцыйнымі лічбамі. Вось, але тыя лічбы, тая структура спажывання, якую вы указваеце, што больш за 40% ідзе на спажывецкія тавары, яна таксама кажа штосьці пра ўзровень развіцця эканомікі. Калі людзі большую, прынамсі 40% нават не спажывецкія, харчовыя, так, бо на спажывецкія на харчовыя тавары, гэта сведчыць пра тое, што людзі папросту такім чынам зарабляюць амаль палову сваіх доходаў, каб толькі падтрымліваць свой узровень жыцця, а не пускаць на развіццё, на нейкую, напрыклад, адукацыю, ці на прыдбанне тавараў, напрыклад, больш доўгатэрміновага карыстання. Вось. І зразумела, што
перспектывы і ў такой эканомікі і ў развіцці чалавечага патэнцыялу яны вельмі невялікія. То мы бачым зараз і вялікі адток людзей, які ўязджаюць уже не толькі па палітычных матывах, як гэта было ў 2020 годзе, а гледзячы на тое, што адбываецца з эканомікай, шмат хто уже па эканамічных матывах. Мы бачым, як людзі адкрываюць свае бізнесы, бачым час ад часу у сродках масавай інфармацыі, пішуць, Беларусь адчыніў там на нейкім Мадейры уже бізнес, ці дзесьці там у іншай краіне, на нейкім востраве. Зразумела, што гэта сітуацыя з тым, што такія і заробкі, і рэгуляванне ў краіне прыводзіць да таго, што людзі не могуць развівацца і не могуць атрымоўваць столькі, колькі патрабуецца ў сучасных варунках. Разам з тым, вядома, што запазычанасць беларусаў па крэдытах на пачатак гэтага года вырасла да больш як 17 мільярдаў рублёў. Літаральна за месяц гэта больш як на 40 мільёнаў рублёў скачок. 8 месяцаў запар расце запазычанасць беларусаў перад банкамі. Спадар Віталь, пра што гэта сведчыць? Ці гэта сведчыць пра тое, што людзі бяднеюць і таму ідуць за пазыкамі? А можа, наадварот, іхная здольнасць нейкая для пазыкаў расце, і таму банкі больш ахвотна ім выдаюць вось гэтыя выплаты? Перш за ўсё, давайте адзначым, што тая лічба 17 мільярдаў, это ў такім мадэлявым вымярэнні больш цвёрдай валюты будзе каля 6 мільярдаў, это значыць каля 10% ад валового ўнутранага прадукту. Шчыра кажучы, не вельмі такая вялікая лічба. Вось таму ацэньваць можна, канешне, пэўныя фактары. Перш за ўсё, трэба зразумець, што амаль палова гады, там трошкі менш можа, крэдытаванне цалкам было заблакавана ў краіне з-за ваенных падзей, з-за таго, што банкі не маглі прымаць, не маглі ацэньваць адэкватна тыя рызыкі. Вось таму крэдытаванне было цалкам заблакавана. І мы бачылі той усплеск крэдытавання, які прыйшоўся на другую палову года, амаль на канец года. Ось у практыцы такой эканамічнай, у практыцы макраэканамічнай можна сказаць, што, канешне, стымуляванне крэдытавання, яно можа з'яўляцца інструментам таго, каб падштурхоўваць эканоміку да росту. Ось, таму што спажывецкі спрос, ён сапраўды дае дынамікі і таксама ўплывае на розныя сектары эканомікі. Ось. Але мы бачым, што пры тым, што вось гэтая крэдытная маса яна расце, пры тым, што назапашваюцца гэтыя крэдыты такімі ўжо рэкорднымі тэмпамі для Беларусі, няма адлюстравання вось гэтых эфектаў на эканоміцы ў цэлым. Мы бачым, што за мінулы год, напрыклад, індекс рознічнага гандлю, тавараабароту, ён скараціўся амаль на 4%, хаця б, канешне, чакалася, што вось тыя грошы, якія людзі возьмуць на гэты спажывецкія крэдыты, яны пусцяць, напэўна, на тое же там прыдбанне чагосьці, і гандаль будзе ўзрастаць, але ён наадварот падае. І тут уключаецца ў гульню іншы фактар. Калі у нас эканоміка падае амаль 5% за мінулы год падзення вала ўнутранага прадукту, а з іншага боку, калі людзі назапашваюць вось гэтыя крэдыты, то крэдытны вось гэты цяжар, цяжар абслугоўвання вось гэтых крэдытаў, ён таксама можа быць вось такім дадатковым эфектам, што і эканоміка не расце, і крэдытны цяжар назапашваецца. Таму, канешне, калі мы кажам пра тое, што трэба стымуляваць як магчымы інструмент для росту эканомікі вось гэта крэдытнае спажыванне, то трэба мець і драйверы росту эканомікі, каб яны падтрымлівалі тое, што людзі будуць запазычваць. Спадар Віталій, дзякую вам вялікі за вашу экспертызу. Дзякую, што гэты вечар далучыліся да эфіру Белсат. З намі на сувязі быў эканаміст Віталь Алейнік. Тым часам ад сваякоў палітзняволенага Анджэя Пачобута стала вядома, што яго прынамсі тыдзень трымалі ў адзіночнай камеры. Журналіст і адзін з лідараў польскай нацыянальнай меншасці ў Беларусі падаў апеляцыйную скаргу на вынесены яму прысуд і прасіў родных перадаць падзяку за памяць пра яго як мага большай колькасці людзей. За кратамі Анджэй Пачобут ужо амаль 2 гады. У пачатку лютага так званы суддзя Дмітрый Бубенчык прызначыў яму 8 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму за нібыта заклік да санкцыяў і распальванне сацыяльнай варожасці. Падтрымаць яго, як і іншых палітвязняў, можна лістом.
Координацыйная рада узгадніла новы рэгламент. Пра гэта сёння стала вядома. І ў нашу студыю завітала сябра прэзідыуму Координацыйнай рады Вольга Кавалькова. Спадарня Вольга, вітаю вас. Прывітанне. Прэзідыума ўжо няма пасля новага рэгламента. Ну то распавядзіце, калі ласка, у чым увогуле сутнасць гэтых нейкіх новых правілаў, як будзе дзейнічаць Координацыйная рада, таму што пакуль што, прынамсі, у публічнай прасторы мала інфармацыі, і ўсё гэта выглядае вельмі цьмяна. Я не сказала, мне падаецца, што мала інфармацыі. Мы падаецца, спрабуем і запрашаць і журналістаў на нашыя паседжанні, чаго раней, напрыклад, не было, рабіць іх больш адкрытымі. Я думаю, у гэтым накірунку мы таксама будзем развіваць сваю працу. Я думаю, што ў нейкім выглядзе праект, не праект ужо, а рэгламент, статут, які зараз называецца статут, а не рэгламент, ён з'явіцца, можа быць, і на нашых сацыяльных сетках, ці агулам, ці там, можа быць, і больш. На сайце Координацыйнай рады. Так. Калі кажам пра гэты статут, рэгламент, ведаем, што былі такія чаканні у беларусаў, што Координацыйная рада можа быць такім протапарламентам, такім пачаткам для альтэрнатыўнага парламенту. Што дасць гэты рэгламент? Ці гэта менавіта ў такім стылі ён распісаны для таго, каб там былі нейкія дыскусіі, рэгламент часу, каб былі нейкія пасады, што гэта ўвогуле такое? Па арганізацыйнай форме ён падобны на арганізацыю парламента, таму што прадугледжаны формы арганізацыі працы праз фракцыі, праз працоўныя групы і камітэты. Таксама прадугледжаны пасады спікера, віце-спікера, чаго раней не было, главы сакратарыята, таксама выбраная пасада. Таксама ёсць пералік там пэўных пералік працы, яку будзе ажыццяўляць Координацыйная рада. Прадстаўляецца, што гэта будзе такі прадстаўнічая пляцоўка дэмакратычных сіл і грамадзянскай супольнасці і тых арганізацый, якія ўваходзяць таксама і актывістаў, і лідараў меркаванняў. І некалькі функцый будзе. Гэта выпрацоўка, сумесная выпрацоўка пазіцый па важных пытаннях, гэта абмеркаванне гэтых пытанняў. Гэта дзейнічанне як такі суб'ект. Таксама была ухваленая фармулёўка пра працу на міжнароднай арэне разам з аб'яднаным пераходным кабінетам і ў спалучэнні, каб мы разам каардынавалі сваю працу. І такі ёсць шмат фармулёвак. Таксама прынятая фармулёўка пра узгадненне кандыдатаў аб'яднанага пераходнага кабінета, але нам, канешне, прадстаіць яшчэ вельмі шмат працы, каб гэтую супрацу таксама зрабіць эфектыўнай і працу самой Координацыйнай рады таксама зрабіць эфектыўнай, таму што больш за 100 сябраў, 107 зараз у нас, і гэта досыць вялікая колькасць людзей, якую трэба арганізаваць, унутраныя працэсы гэтыя. Калі кажам таксама пра менавіта сябраў Координацыйнай рады, мы ведаем, што не было нейкіх такіх там усеагульных выбараў, нейкай такой празрыстай працэдуры. Зноў-такі для грамадства незразумела, чаму нейкія людзі ёсць у Координацыйнай радзе і нейкіх людзей няма. Як увогуле, чаму беларусы павінны адчуваць, што Координацыйная рада прэзентуе іхныя інтарэсы? Глядзіце, па-першае, канешне, у нас не было прямых выбараў, мы да іх імкнемся, мы казалі, што проста ў гэтым перыяд досыць складана было, немагчыма было правесці, бо не было падрыхтаваных пляцовак, але мы даем гэты такі пераходны час на гэты год, каб рэарганізаваць, выбудаваць новыя працэсы ўнутры Координацыйнай рады, каб ужо праз год мы змаглі атрымаць склад, калі людзі змогуць выбраць. Але гэта можа быць не прямая дэмакратыя, калі выбаршчыкі абіраюць дэлегату, але такая ўскосная, калі праз дэлегаванне менавіта ад арганізацый, ініцыятываў, якія з'яўляюцца актыўнымі ў палітычным і грамадскім полі, адбываецца вылучэнне і ёсць узаемасувязь з гэтымі арганізацыямі, у тым ліку у Беларусі. І вось праз такія механізмы ёсць узаемадзеянне. То бок сувязь менавіта з чальцамі Координацыйнай рады выключна праз арганізацыі, ніякіх толькі праз такіх пасрэднікаў. Гэта пра механізм вылучэння. Я лічу, пра механізм, як гэта вылучэнне адбывалася, то пра механізмы, як налажваць сувязі ці будаваць гэтай сувязі з больш шырокім колам беларусаў. Я думаю, што гэта таксама пытанне для абмеркавання, што мы можам у гэтым накірунку зрабіць, таму што мне падаецца, што гэтага недастаткова. Быў запыт, напрыклад, я думаю, што і ад грамадскіх актывістаў, і ад палітычных актывістаў больш уплыву аказваць у тым ліку на палітыкаў, і мне падаецца, што Координацыйная рада можа быць месцам, калі сустракаюцца групы з рознымі меркаваннямі, можа быць і стратэгічнымі, ідэалагічнымі, яны разам працуюць,
выбудоўваць гэтую супрацу, таму што гэтага ў беларускім палітычным полі не хапае. Мы не ведаем, як супрацоўнічаць, будаваць кааліцыі, як дамаўляцца, як весці публічную дыскусію, таксама выходзіць з палітычнымі меркаваннямі, там, як атрымліваць зваротную сувязь ад беларусаў па тых стратэгіях, якія мы абіраем там ці прапаноўваем. Я думаю, што важны этап прапрацаваць вось гэтыя моманты, і Каардынацыйная рада як пляцоўка тут можа дапамагчы. Вы кажаце пра ўплыў Каардынацыйнай рады на беларускіх палітыкаў, а таксама паўстае пытанне, як беларусы могуць паўплываць на Каардынацыйную раду, калі ніякіх прамых выбараў няма. Вось маем, напрыклад, цяпер аплікацыю «Новая Беларусь», і была таксама такая прапанова, што можа варта яе задзейнічаць, каб прынамсі людзі ў эміграцыі, тыя, хто могуць бяспечна хоць неяк, хоць нейкім абмежаваным выглядзе былі хоць нейкія галасы, нейкае прадстаўніцтва. Зноў-такі тут паўстае пытанне, бо людзі у Беларусі пад рэпрэсіямі на гэта ўсё глядзяць, бачаць, што множацца розныя апазіцыйныя структуры, аднак Лукашенко ўсё яшчэ трымае ўладу. Навошта цяпер патрэбна гэтая абноўленая Каардынацыйная рада? А чаму множыцца? Мне падаецца, я не бачу так шмат арганізацый, якія з'яўляюцца, калі шчыра, каб сказаць, што яны множацца. Мне падаецца, што мы наадварот спрабуем сабраць тых актыўных беларусаў, якія у першую чаргу зараз у дыяспарах, якія хочуць далей працаваць на гэта. Менавіта для гэтага Каардынацыйная рада ёсць, каб аб'яднаць гэтых актыўных людзей, каб разам далей думаць, як мы можам вырашыць тыя пытанні, якія перад намі стаяць, і вырашыць той палітычны крызіс, які ёсць у Беларусі. Гэта как кансалідацыя, можна сказаць, актыўных людзей. Я тут згодна з вамі і наконт пляцоўкі там «Новай Беларусі». У нас былі размовы і ўвосень таксама. Мы лічым, што пакуль іншых інструментаў для таго, каб арганізаваць выбары, у нас няма. І, канешне, праз «Новая Беларусь», праз пляцоўку «Новая Беларусь» можна было б арганізаваць гэта праз год, калі яна будзе гатовая, там будуць гэты інструменты. Я спадзяюся, што мы ўсе таксама будзем на гэта працаваць. Вось. А зараз вось тыя пытанні, якія ёсць, няма месца абмеркавання розных поглядаў і стратэгій, няма месца, дзе яны могуць сутыкацца. Нават такія нейкія канфлікты ці нейкія моманты, якія выходзяць у такую публічную палітыку, публічную прастору, яны выходзяць менавіта з-за таго, што няма гэтых пляцовак, дзе можна прыйсці. Мне такое меркаванне, мне такое меркаванне, пачуць адзін аднаго, аргументавана абараніць сваю пазіцыю. Няма адзінага месседжа, няма гэтых пляцовак. Таму для мяне Каардынацыйная рада важная, у тым ліку стратэгічная для Беларусі, бо ў Беларусі няма культуры парламентарызма, няма ўвогуле культуры дыскусіі. Без гэтага няма дэмакратыі. Калі мы не пачнем і не навучымся слухаць адзін аднога і прымаць меркаванне адзін аднога, то ніякай дэмакратыі не будзе. Будзе заўжды стенка на стенку, у мяне такое меркаванне, у цябе такое меркаванне. І я бачу таксама у той канфігурацыі, якая склалася палітычная зараз, такі новы ўзровень, можа быць, і дэмакратычнай супольнасці, калі мы там з палітычных партый, з грамадскіх аб'яднанняў пераходзім уже на ўзровень будаўніцтва такой мадэлі, не ведаю, падзелу ўлады. Важна таксама, каб гэта ўсё не пераўтваралася ў такі цалкам закрыты герметычны палітычны клуб, бо сапраўды ў Беларусі ў гісторыі ёсць традыцыя парламентарызму, у Вялікім княстве літоўскім, пра шляхецкія соймікі і гэтак далей. Але мы не жылі. Слухайце, я не жыла пры гэтым, калі гэта было. Але менавіта гэта таксама варта аднаўляць. Спадарня Вольга, дзякуй вялікі, што завіталі сёння ў студыю «Белсат», а ў студыі для вас працаваў Вітаўт Сіўчык з падарства. Трымаемся разам, дзякуй, што застаецеся з «Белсатам».